Алиса за Лесика, Лесик за Касю. Тягнем, потягнем. Витягнули репку. Доброго ранку! Усім салют. Рада вітати вас у нашому доброранку. А ми вирішили з самої раниці погулять. І спеціально вибрали гульню, у якої може бути много-много сябров. Жадайте с нами. Репка, Кася, сядай на градку. Так. Алиса за Лесика, Лесик за Репку. И вы, сябры, подключите свою фантазию и уявите, что так само допомагаете тягнуть репку. Чапляйтеся за мяне. Тягнем, потягнем. Витягнули репку. Дякуй. З вашою допомогою ми витягнули доволі велику репку. Здорово погуляли. Може, хтось із наших глядачів лічить, що казка про репку для самих маленьких. А вось і помиляєтеся. Гэта казка для усіх. І яна пра тое, што з сябрамі любая, нават самая цяжкая справа хутчэй атрымаецца. А вы калі-небудзь бачылі сапраўдную рэпку? Ці толькі у казках пра яе чулі? Наши продкі вельмі паважалі гэтую гародніну. Ураджай збіралі 2 разы на год. І першы дзень збора рэп называўся рэпарэз. Расла рэпа хутка і вырастала даволі вялікай. Толькі спачатку яе трэба было пасадзіць па правілах. А справа гэта была няпростай. А ведаеце чаму? Таму што ў рэпы вельмі дробненькае насенне. Звычайна насыпаць яго ў зямлю, як гэта робіць з іншымі раслінамі, не трымаецца. Вецер аднясе насенне далёка-далёка ад поля. Але ў даўнія часы прыдумалі, што рабіць для добрага ўраджаю. Існавала спецыяльная прафесія плявальшчык. Так, не смейцеся. Гэта прафесія была вельмі ганаровай, і не кожны мог з гэтай адказнай справай справіцца. Нашы продкі чакалі дажджу, а як толькі зямля станавілася дастаткова вільготнай, на поле выходзілі плявальшчыкі. Яны набіралі ў рот дробнае насенне рэпы, а потым пляваліся ім у падрыхтаваную зямлю. І праз некаторы час вырасталі вялізныя рэпкі. І праз самыя вялікія нават казкі і прымаўкі складалі. Рэпу есці вялікі гонар. Не кожны рэпу збірае. Рэпа мяса рэж ды еш. Прасцей паранай рэпы. Вы такія прымаўкі чулі? З рэпы атрымліваюцца даволі смачныя і карысныя стравы. Рэпу любяць у розных кутках зямлі. І ў кожнай краіны ёсць свой адметны рэцэпт прыгатавання рэпы. А ў швейцарскім гарадку Рыхтарсвілі кожны год праводзіцца фестываль рэпы. Там з гародніны робяць ліхтаркі, і на некаторы час ва ўсім горадзе адключалі святло. І горад становіцца чароўным ад прыгожага ззяння рэпак ліхтарыкаў. Ой, так таямніча, быццам навагоднія святы пачаліся. Нават захацелася ёлачку ўпрыгожыць і карагоды павадзіць. Тады, можа, і паспяваем навагоднія песенькі. Дзяўчынкі, а колькі шарыкаў марожанага вы можаце з'есці за один раз? Я 3, праверана шмат разоў. А я 3 і яшчэ 3. Кася, а ты не лопнеш? Што ты? Хіба ад марожанага можна лопнуць? Лесік, а ты колькі марожанага можаш з'есці? Па праўдзе кажучы, колькі мне дадуць, столькі і з'ем. А хто якія смакі любіць? Я шакаладнае. А я люблю марожанае са смакам клубніц. А мне больш за іншыя смакі падабаецца ванільны. Дзяўчынкі, а вы ведаеце, што ванільнае марожанае самае любімае сярод жыхароў зямлі? А прыдумаў такі смак марожанага знакаміты французскі кулінар Жерар Тирсен. А, і ці даўно гэта было? Каля 400 гадоў таму. Сябры, а вы любіце марожанае на палачцы ці ў ражку? І я люблю і на палачцы, і ў ражку, і проста ў талерцы. А ведаеце, што многія геніяльныя адкрыцці атрымліваліся выпадкова? І з марожаным так атрымалася? З марожаным на палачцы мы пра гэта ўжо расказвалі. А раскажы яшчэ раз, можа хто не ведае. Ну, добра. Аднойчы 11-гадовы хлопчык Фрэнк Эперсон з Сан-Францыска забыўся на вуліцы шклянку з газіроўкай, у якой была драўляная лыжачка. За ноч вадкасць у шклянцы замерзла і атрымаўся салодкі лёд на палачцы. І ўсім такі ласунак спадабаўся.
А калі Фрэнк стаў дарослым, ён пачаў рабіць марожанае на палачцы на продаж. Сябры, а пацікаўцеся, калі ласка, якім марожаным ласаваліся ваши бабулі і дзядулі, калі былі маленькімі? Наши прабабули и прадядули робили мороженое так. Зимой наливали у маленькие талерочки молоко и додавали туды мед. Смакота! Сёння, калі ласка, попросите дазволу у бацькоў і пачастуйцеся такім марожаным. Смачно вам есці. А для добрага настрою мы падорым яшчэ і цікавы мультфільм. Як вы думаете, хто лічыцца самым вялікім ласуном у свеце? Я дакладна ведаю. І вы гэтага аматара салодкага таксама ведаеце. Мішка Топа з калыханкі. Правильно! Там, где есть солодкое, там и шукайте топу. Оказывается, медведи адчуваюць водар мёду за некалькі кіламетраў. І як у іх гэта атрымліваецца? Яны валодаюць такой уласцівасцю з самага нараджэння. І яшчэ, калі мішка унюхаў мёд, яго ўжо не спыніць. І нашага топу не адцягнуць ад салодкага, нават за вушы. І мішку ў лесе не адарвеш ад вуль ля пчол. Пакуль усё не з'есць, не адарвецца. Мёд вельмі карысная ежа, толькі дзецям яго можна з'есці лыжачку. А вялікую бочку няхай ядуць мядзведзі. Нашым мішкам добра ў лесе. Заўсёды мёд можна знайсці. Цікава, а белыя мішкі частуюцца мёдам? Белым мішкам не так пашчасціла. Якія ж на поўначы пчолы. Ой, а мне шкада мішак поўначы. Яны не ласуюцца салодкім. Час ад часу жыхары поўначы дазваляюць белым мішкам з'есці цукеркі ці нават пачаставацца мёдам. І яны гэта робяць з задавальненнем? Яшчэ як! Які сапраўдны мядзведзік адмовіцца ад салодкага. Але мы раім усім нашым сябрам сёння больш налягаць на садавіну ды на гародніну, а салодкага з'есці трошачкі. І за гэта мы вам падорым наш карысны вітамінны мультфільм. А у вас ёсць любімая літара? У мяне гэта літара А. Першая літара алфавіта і першая літара майго імя. А. Аліса. А мне падабаецца самая дзіўная і адметная літара беларускага алфавіта – У нескладовае. Ой, і мне гэта літара падабаецца, хаця яе і няма ў маім імені. Але я яе таксама выбіраю як любімую. А я хацела назваць літару К. Але цяпер не ведаю. Можа і мне выбраць У нескладовае? Сябры, а у вас якая любімая літара ў беларускам алфавіце? А ці ўсе ведаюць, якой літары ёсць помнік у Беларусі? Пастаянныя гледачы нашай праграмы гэта цудоўна ведаюць. А хто яшчэ не чуў пра гэта? Пашукайце пра гэта інфармацыю. А калі гэты помнік знаходзіцца ў вашым горадзе, абавязкова знайдзіце час і разам з сябрамі ці бацькамі наведайце яго. А потым і нам можаце напісаць. І фотаздымкі ля помніка У нескладоваму зрабіце. А калі даведаецеся пра помнік беларускай літары, паспрабуйце пашукаць, якія яшчэ літары маюць свае помнікі. У якіх частках свету яны знаходзяцца. Больш на сёння заданні мы вам даваць не будзем. Таму што зараз канікулы. Добрага ўсім настрою і самых цудоўных адкрыццяў. Мы зараз адправімся гуляць у парк, а вы? Можа, там і сустрэнемся? А калі не ўбачымся на прагулцы, тады давайце дамовімся пра нашу наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым добраранку!